Да ўрача па інтэрнэце. Мінчане, нават калі знаходзяцца за мяжой, могуць атрымаць кансультацыю айчынных медыкаў. 34-я паліклініка першая ў сталіцы пачала прымаць віртуальных пацыентаў. Парады спецыяліста можна атрымаць нават дома, проста пакінуць пытанне на сайце установы. За паштовую скрынку адказвае ўрач, які потым адрасуе пісьмы пацыентаў розным спецыялістам. Ужо атрымана каля 50 зваротаў, часцей за ўсё да тэрапеўтаў. Адзначу, што запытацца можна ў любога ўрача і кожнаму жадаючаму. На мой взгляд, это очень хорошее новшество. Оно позволяет задать любому пациенту любой вопрос, любому врачу, в том числе и анонимно. Это касается любых слоев населения. Есть такие вопросы, которые пациент, возможно, стесняется задавать напрямую врачу. Он может остаться анонимным, просто не указывая своих координат, просто указав почтовый ящик, на который он получит в течение суток ответ.